Ці патрэбны беларусам рэформы? Сёння на гэтую тэму у студыі Радыё Свабода разважаем Юра Дракахруст і я, Сергей Навумшык. Юра, ну вось на тэлеканале СТВ вядома табе і ўсім нам старшыня Савету Рэспублікі Нацыянальнага Сходу Міхаіл Мясніковіч сказаў наступна. Я працытую на мове арыгіналу. Ён прыгадвае страйкі 91-го года, правда, называе іх чамусьці страйкамі 92-го года, но детали. Так вот я цитую. «Стояло 100 тысяч человек митингующих, и я выходил, объяснял людям, ну, слава богу, живой остался. Хотя публика была действительно достаточно агрессивно настроена». Мясніковіч, нагадаю, тогда был первый вице-премьер у Кебича. Как-то вот размышляя над этим вопросом, над теми днями, безусловно, бурными апрельскими 91-го года, люди вышли на площадь не в поддержку рыночных реформ, не в поддержку каких-то демократических преобразований. Людей вывели на площадь, что надо вернуть регулируемые цены, надо обеспечить всеобщую занятость и, безусловно, должны быть очень большие социальные пакеты. Детский садик бесплатный или почти бесплатный, проезд, ЖКХ и тому подобное. И далее. Если в других государствах народ выступал за необходимость демократических преобразований, направленных на рыночные рельсы экономики, то белорусы выходили, что нам не надо свободные цены, нам надо, чтобы была полная занятость. Почему нас выкидывают на улицу или планируют выкинуть, сказал Мясніковіч. Вот, Юра, я довольно великую такую цитату привел со слов Мясніковіча и скажу, что вот во всей этой цитате есть только одна правда. Сапраўды Мясніковіч выходил на площадь. Я тогда был депутатом оппозиции в Верховном Совете, мы так само там стояли на площади, и я подтверждаю, что так. Вот тут Мясніковічу треба дать належное, он на площадь и не боялся выходить, и с людьми не боялся говорить. Это безумовный плюс. Ну, а все остальное, что, кажем, спадар Мясніковіч, на великий жаль, это, ну, мягко кажучи, аберрация памяти. Я не хочу уживать слово «хлусня». Ты згодны? Не, я не згодны. Я меркую, что многое з таго, што ён сказаў, это ўсё ж таки так и было. Что такое рух да рынкавай эканомікі? Это даволі стандартная модель, якая реалізоўвалася і ў Беларусі, і ў Польшы, і ў Расіі, і шмат дзе. Гэта лібералізацыя цен, гэта фінансавая стабілізацыя, гэта прыватызацыя і гэта развіццё прыватнага сектару. Вось што такое азначае ўвогуле ў свеце рынкавыя рэформы ад, так бы мовіць, савецкай мадэлі да рынку. Варта сказаць, што нічога гэтага, вот з гэтага набора, людзі, якія стаялі на плошчы, не патрабавалі. І это правда. Нагодай было што? Нагодай было адміністрацыйнае падвышэнне на 5% цен на прадукты урадам Павлова. Людзі былі гэтым абураны, людзі хадзілі да сваіх дырэктараў, дзе нашы бабкі, мы не можам карміць сваіх дзяцей. І я чуў такую крыху канспіралагічную версію, што як бы спадары ці таварышы дырэктары, ім і сказалі: мало вам грошей? Он дом правительства, вот туда идите. У меня этих грошей нема, казали дырэктары. Так што як бы это была такая даволі хітрая гульня, але сэнс тое, у чым я магу пагадзіцца з Мясніковічам, наконт дэмакратыі ён не зусім мае рацыю. Ёсць фотаздымкі, калі вся эта плошча ў бел-чырвона-белых сцягах. У рэзалюцыях гэтых мітынгаў, якія былі не толькі ў Менску, было і наконт дэпартызацыі, і наконт таго, што там і здаецца, пра бел-чырвона-белы сцяг быў, і нават, я ўжо не памятаю, здаецца, нават пра беларускую мову. Так што сказаць, што, маўляў, толькі вот як бы кішэня людзям, не толькі. Можна доўга размаўляць, чаму так было, але вот як бы палітычныя патрабаванні там былі. Але вот калі казаць менавіта пра эканоміку, то я часткова магу з ім пагадзіцца. Ніхто, ці прынамсі вельмі нямногія, казалі, вот падвысілі цэны, а маўляў, не трэба іх падвышаць на 5% на ўсё адміністрацыйна. Давайте свабодныя цэны. Таксама я бы сказаў, людзі казалі, вот мы глядзім там праграму «Взгляд» включили, вот показали
крамы там во Францыі, в Нямеччыне, а у нас якія крамы? Жраць няма чаго. За малаком, за хлебам стаім у чарзе. А я памятаю, дарэчы, я сам стаяў в этих чергах тады. Вот, але что и тому давайте мы зробім свободные цены, ну правда не казали, Сергей. Так, Юра, давай вот мы поделим про демократию, департизацию, бо ён тут про гэта кажем мы крыху пазней поговорим. Зараз вот про рынок. Ты абсолютно правильно назвал три основные факторы, их можно и больше назвать, но ты назвал три рынкавыя экономики, але вось зноў жа вельмі правильно сказал про пустыя крамы. Сапраўды, калі паглядзець, пагартаць падшыўкі тых часоў, скажем, вось красавіка 91 года ўжо выходзіла народная газета сярэдзіча. Я недавно в бібліятэцы глядзеў, просто освежил памяти, просто реально пустые крамы. Вот просто пустые. Ты заходишь у Менский ГУМ, просто пустые абсолютно полиции. Ну, я памятаю там конкретно ситуацию, скажем, раніцай няма, скажем, молока, до 2 гадзін ты идешь до крамы, там уже стоит натоп, ты там протискаешься, и когда в 2 гадзіны открывают, ты туда врываешься, и, ну, як пашанцуе. Абсолютно. Вот, скажем, моя жонка бачила чаргу, она становилась, потом доведывалась, что давали мыло, лямпочки, некие талерки, видельцы. Ну, молодая семья, треба было все куплять, а ничего гэтага не было. И вот тут, на гэтым фоне, зноў жа показывали по тэлебачанні на экранах гэтыя поўныя крамы у Парыжы ці недзе. У людзей, якія яшчэ не жылі ў рынку, але ўжо ведалі, што вот Францыя, Амерыка гэта рынок, у іх якраз такі рынок і рынкавыя рэформы ў свядомасці атаясамліваліся менавіта з поўнымі крамамі з нармальнымі доходамі. Вось праз 3 гады, калі пачаўся пераход да рынку, праз 2, ну так як ён пачаўся ў Беларусі, гэта асобная тэма, але ім гаварылі, што пачаўся, яны б маглі бы ўжо адказаць: не, давайте нас верніце вот тады ў 77 год і гэтак далей. Сергей, але рынок яны усведамлялі менавіта так. І вось тое, што ты прыгадаў, паўлаўскія гэтыя 5%, а між іншым былі не толькі яны. Памятаеш, быў яшчэ гарбачоўскі так званы чорнобыльскі налог, які, між іншым, беларусы таксама павінны былі плаціць і плацілі спраўна. Некаторыя іншыя рэспублікі іх не плацілі. Стрэльнулі менавіта вот это 5%. Менавіта гэта была ніякая не рынкавая мадэль. Гэта якраз такі была адміністрацыйная мадэль. Гэта адно. Вот тут просто Мясніковічу здраджвае памяць, гэта одно. Другое про демократию, про демократизацию. Я скажу, что у той час аглядальнік газеты «Навіны БНФ» Юра Дракахруст у артыкуле, які выйшаў у траўні, я цытую твой артыкул у сваёй кнізе 91 пісаў, што вельмі добра спрацаваў Народны фронт, суполкі Народнага фронта, якія працавалі разам з рабочым рухам, якія своечасова узначалілі гэты рабочы рух. Што не абвяргае і Мясніковіч, калі кажа, я цитую: «И оппозиционные силы это умело подхватили, вы люди молодцы, но вот это вот правительство не способно это сделать, и они возглавили это движение». У меня пытанне: а што павінна рабіць палітычная арганізацыя, як не сапраўды не узначаліць рух, калі ён сапраўды такі масавы, калі рэальна на плошчу выйшла до 100 000 чалавек. І вось пытанне у мяне: калі б для рабочых, што называецца, было па барабану там гэтыя ідэі дэмакратызацыі, ідэі выгнаць парткамы з прадпрыемстваў, ліквідаваць манаполію КПСС і гэтак далей, яны падтрымалі гэта? Ды ніколі. Які б там Антончык, Івашкевіч там, ці Быкаў, Геннадзь, ці хто там яшчэ быў, не выходзілі, іх бы просто зганялі імгненна, а якраз такі не. Вот літаральна за один дзень ад 4 красавіка і ўжо до 5 до 6 красавіка 91 года гэтыя ідэі, Юра, яны былі не 10-мі у спісе, яны былі літаральна другімі, трэцімі, чацвёртымі. Так, спачатку было вярнуць цэны, але далей ідэі дэмакратызацыі все ж таки былі на гэтым месцы. И тут, я думаю, абсолютно Мясніковіч не мае рацыі. Я бы сказал так, что, ну что ж, это было пэўнае палітычнае майстэрства, так похвалим себе крышечку, у тым сэнсе, что люди ішлі за сваімі лідарамі. Вот за тымі, людзям, якіх яны так ці інакш, но все ж таки, як бы
давяралі, якія выйшлі на авансцэну, якія былі просто дасведчаныя ў гэтым. І было стаўленне такое: вот нам трэба адкруціць цэны, вот это галоўнае. І вот гэтыя людзі з мікрафонам тое самае кажуць. Але яшчэ яны кажуць, што прэч парткамы. Чалавек думал, хай парткамы выганят. В принципе, они таксама дасталі. Але ведаеш што, я бы сказаў крышачку шырэй. І, магчыма, тое, што я зараз скажу, это патлумачыць, чаму яно так было не толькі ў 91-м. Справа ў тым, што мала дзе в Европе, скажем так, ва ўсходняй Европе, умоўно кажучы, масса народу выходзіла на вуліцы, даёш капіталізм, вернем прыватную ўласнасць, я гатовы круціцца, лишь бы было, так сказать, каб была эканамічная свабода. Мільёны за гэта не выходзілі. Мільёны выходзілі за другое. Але ва ўсходняй Европе шмат дзе гэтыя камуністычныя савецкія каштоўнасці, яны склейваліся з палітыкай значна больш моцна. И в этом сенсе, скажем, для поляка этот советский лад, это был не просто лад, в яким ему что-то не подобалось, цены подвысили. Это был лад, по великим рахунку, лад чужих, людей, чужой культуры, которые нам это накинули. И в этом сенсе, тому яны, скажем, калі солидарность прапаноўвала, скажем, ту же рынковую экономику, яны, добре, ладно, бог з ім. Бо справа ў тым, тады ніхто не ведаў, што это такое. Скажем, у Беларусі так этого ввогуле 70 лет, тады 40 гадоў. Для ўсіх рынкавая эканоміка это было як в Парыжы крамы. А як это рэальна? Пра гэта не думалі, мы хочам, грубо кажучи, з-пад Москвы. У Беларусі гэта работала слаба. Сказаць беларускаму работягу з МАЗа, што этот порядок, эта голодуха, это тому, што над нами Москва. Ён і верыў в гэта, але і не верыў у тым сэнсе, што это Москва і это чужие. Серега, беларускага работягу з трактарнага ты в этом і тады не мог пераканаць, і зараз не пераканаць. Добра, Юра, я тебе прывяду такі прыклад. Вось у траўні таго ж самага 91-го года, літаральна праз месяц пасля гэтых апрэльскіх, якіх называе Мясніковіч, красавіцкіх, так сказать, страйкаў, у мяне ў руках аказаўся документ патрабавання віцебскіх прадпрыемстваў. І яны былі падпісаныя так: дырэктар, генеральны дырэктар завода, старшыня афіцыйнага прафсаюза, старшыня, калі ён быў незалежнага ці свабоднага прафсаюза, хтосьці там яшчэ. І першае патрабаванне было такое, Юра: надаць дэкларацыі аб суверэнітэце статус конституцыйнай сілы, што азначала незалежнасць. Былі і іншыя патрабаванні, зняць, паменшыць падаткі і так далей. Але я яшчэ раз кажу, прадстаўнікі, не віцебскі тэатр Якуба Коласа, не нейкі інстытут, не рэдакцыя газеты, не культурніцкая нейка, а менавіта, як ты кажаш, работягі, кіраўніцтва гэтых заводаў гэта патрабавалі. Гэта тыя самыя дырэктары, так сказать, можна іх называць чырвонымі дырэктарамі, можна і называць, якія цудоўна прылічылі і бачылі, колькі рэальна Беларусь, у дадзеным выпадку іх, так сказать, прадпрыемствы, колькі горад Віцебск адлічвае ў бюджэт. Вось праз 2 гады на сесіі Верховнага Савета Попков, дэпутат, назваў такую лічбу, што ягонае прадпрыемства, здаецца, это быў інтэграл. Баюся памыліцца, але так. На 91 год адлічвала па 30 мільёнаў даляраў у саюзны бюджэт. Беларусь адлічвала тады, у 90-91 годзе, у Чарнобыльскі фонд на Мінатамэнерга, Міністэрства атамнай энергетыкі, калі моладзь не ведае, больш, чым атрымлівала дапамогі ў 10 разоў. Разумееш, сказаць што работягі гэтага не ведалі, не разумелі, я так бы просто не стал. Сергей, они не разумелі одну іншую рэч, якую мы зараз цяпер-то ведаем. Да, все это так, ты маеш рацыю. Але ўсё гэта адбывалася ва ўмовах, калі літр нафты каштаваў столькі, колькі літр мінералкі. І при такой структуры цэнаў, да, Беларусь, як краіна, як, республіка, могла
апрацоўваць, якая была апрацоўваючая, да, яна могла як бы адлічваць 3 мільярды в саюзны бюджэт. Это кепска, но прынамсі при такой структуры цен она як бы атрымлівалася в плюсе. А калі цены на нафту праз некалькі гадоў сталі, ну, калі не сусветныя, то прынамсі не як літр мінералкі, то высветлілася, што все тыя савецкія яшчэ балансы, на якія мы спасылаліся, яны сталі іншымі. І в этом сэнсе ніхто не казаў тады, так скажем, вот в этой дэкларацыі, да, вызваліце цэны, мы гатовы як бы жыць, плаціць па полнай за нафту, і тады, так бы мовіць, і ужо калі мы будем в прыбытку, хай гэтыя грошы застануцца нам. Вот наконт прыватызацыі, вот наконт таго, што давайте мы вызвалім цэны, згадзіся, наконт этого людзі не надта. Ну, наконт прыватызацыі таксама, так, там нават па тэлебачанні, па расійскім казалі, вот, да, аддаць прыватніку в руки, оно расквітнее ваше прадпрыемства. Не надта беларусы вот як бы в это верылі. Юра, што... тут я пагаджуся, і калі мы гаворым пра тое, што, скажем, у 90-х годах, у пачатку 90-х гадоў канкрэтна, пачаўся пераход да рынку, мы павінны разумець, што гэта быў вельмі такі, ну, у лепшым выпадку палавінчаты пераход, пра што тады казалі і той же самы БНФ, і іншыя публіцысты, якія разумелі сітуацыю. Гэта і тая ж самая прыватызацыя, якая табою згаданая, она не была вот той, скажем, прыватызацыі, як яна адбылася ў Чэхіі ці хаця б у Польшы. Хаця ў Чэхіі яшчэ адбывалася рэстытуцыя, што для Беларусі зусім было, ну, абсалютна, як казалі, нерэальным. Гэта хутчэй быў пераход маёмасці вось з рук, скажем, ну, з рук дзяржавы у нейкія выбраныя прыватныя рукі. Але вот я хочу сказаць вось яшчэ пра адзін фактар, на ім спыніцца гаварыць пра мінулае і перайсці да будучыні. Вось мне падаецца, што вот такія заявы, што, скажем, ну, беларусы, як вот робіць Мясніковіч, там, народ не выступаў за дэмакратыю, народу это было так неважна, па барабану, ці яны нават хацелі ў саюз. Гэта вельмі такія рызыкоўныя заявы у плане іх адпаведнасці рэальнасці. Я заўсёды ведаю, што прывожу прыклад Чэхаславаччыну, як яна тады называлася, Прагу 89-го года. Вось так званая аксамітная рэвалюцыя, калі на Васлаўскую намесці выйшлі, ну, спрачаюцца, якая колькасць, ну, хай, скажем, нават да 200 тысяч чалавек, студэнты пераважна, і гэтыя студэнты зрабілі, ну, не толькі яны, але ў асноўным яны зрабілі рэвалюцыю, высунулі гавала, і мы ведаем, што адбылося далей у Чэхіі. Дык вось, тады насельніцтва Чэхаславаччыны было ў суме 16 мільёнаў чалавек. 200 тысяч гэта, ну, крыху больш працэнта насельніцтва Чэхіі. Вот 1% насельніцтва выйшаў на плошчу, астатнія 99-98% сидзелі, пілі піва, глядзелі хакейны матч. Ну, яны многія падтрымлівалі, але актыўнасці як такой яны ў прынцыпе не выказвалі. Але ніхто ніколі ў Чэхіі не скажа, што чэшскаму народу было абсалютна наплеваць, які там лёс будзе, так сказаць, дэмакраты, нейкіх рэформаў і гэтак далей. Ва ўсіх краінах, ва ўсіх фармацыях, во все часы вырашае актыўная частка. Часам это вельмі малая, 1%, 2%, рэдка болей. Вот гэтая актыўная частка, яна вырашала, яна вырашыла тут, у Празе, адкуль мы зараз вядзем гэтую перадачу. Яна шмат у чым паўплывала, і вось калі гаварыць пра красавіцкі страйк 91-го года, вельмі істотна паўплываў на тыя падзеі, якія потым разгарнуліся, бо гэта была такая рэпетыцыя, падрыхтоўкай таго, што потым, скажем, Пазняк называе народная рэвалюцыя, калі казаць пра 91 год, пра жнівень, абвяшчэнне незалежнасці. Ну, праўда, далей мы бачылі, скажем так, контррэвалюцыю 94 года, я ужыву такі тэрмін, калі сапраўды лозунг «запущу заводы», там, кожнаму па халадзільніку, там, кожнаму па тэлевізору, ад тагачаснага фаварыта прэзідэнцкай кампаніі, які стаў прэзідэнтам, сапраўды, гэта ўжо самы такі, ну, адміністрацыйны сацыялізм. Дык вось наступная тэма, да якую я хочу перайсці, так сказаць, падвёўшы рысу пад мінулым да будучыню, ну, все дэмакратычныя партыі, рухі, апазіцыйныя і гэтак далей, так ці інакш сыходзяцца на тым, што, ну, трэба пачынаць нейкія рэформы,
і трэба мяняць уладу. Гэта як бы не выклікае сумневу. Калі сыдзе Лукашенко і прыйдзе нехта іншы, вось выглядае, што тое, што павінен будзе ён рабіць, ці новы парламент, калі будзе парламенцкая рэспубліка, ці ў любым разе новы ўрад, ці пры прэзідэнце, ці пры парламенце, неважна як, выглядае, яму трэба будзе рабіць даволі такія, хваравітыя, даволі такія балючыя рэформы і ў сферы камунальнай гаспадаркі, і не толькі, і ў падаткавай сферы. У якой ступені грамадства беларускае гатовае вытрымаць гэтыя рэформы, на твой погляд? Это хорошее и довольно складанное пытанне, потому что тут як бы можно привести аргументы и за, и супраць. Вот ты сказал, что оппозиционные партии там хочуць, значит, реформаў, але насамрэч мы бачым, что далёка не толькі яны. Мы бачым, что прынамсі значная частка, калі не пераважная частка кіроўнай эліты Беларусі, маецца на ўвазе і людзі з Нацбанку, і людзі з ураду, яны таксама за рэформы. І ўвесь час гэта лаянка Лукашэнкі на ўрад, ён лаяўся, дарэчы, на ўрад таго ж Мясніковіча, калі ты памятаеш в 2011 году, что там была такая формула рынковые экстремисты Мясніковіча, Румаса. Калі ўжо пачынаць, ён лаяўся, пачынаючы з Чигіра. Цэлы Чигір і Лінг всім даставалася. І на Кобякова, і цяпер Румасу не лезьте з вашими штучками, так бы мовіць, этими рынковыми, не трэба это народу. А дзе, акрамя яго, абаронцы яго пазіцыі? Я на ўзроўні чыноўнікаў іх бачу вельмі нешмат. І в этом сэнсе, хтосьці можа сказаць, як у Аскара Уальда, што самы лепшы спосаб пераадолець спакусу – это паддацца ёй. Паколькі Беларусь не прайшла этой далінай слёз, так бы мовіць, жорсткіх рэформаў, то в этом сэнсе, як не дзіўна, скажем, ва ўладным апараце ў значнай ступені, многие лічаць, што да, рэформы патрэбныя. І в этом сэнсе значная частка апарата гатова к рэформам. Акрамя таго, я бачыў дадзеныя апытанні, якія рабіліся да кастрычніцкага эканамічнага форуму мінулага году, і там вельмі такія цікавыя, вельмі значныя дадзеныя, што літаральна за апошнія 10 гадоў вельмі істотна змяніліся установкі і нават баланс. То есть, калі, умоўна кажучы, в 8-м годзе большасць гаварыла, што лепш працаваць там на дзяржаўным прадпрыемстве, то зараз большасць кажа, лепш працаваць на прыватным прадпрыемстве. Калі тады большасць гаварыла, што лепш мець гарантаваны заробак, але, так бы мовіць, і гарантаваную працу, чым мець больш высокі заробак, але з рызыкай. То есть само беларускае грамадства меняется. Зараз на двары не 91 год. Зараз, дзякаваць Богу, 10-30% беларускай эканомікі это прыватная. Уж можна спрачацца, якая там она прыватная, там алігархі, людзі пры Лукашэнку, але яна прыватная, она не дзяржаўная. І в этом сэнсе рынкавая эканоміка, рынкавая частка расце, а дзяржаўная частка гібее. И это бачаць не только оппозиция, это бачаць чиновники. И тому Мясніковіч так асцярожна, он сказал, да, тады было так. А зараз, ён не кажа, что зараз беларускае грамадства засталося таким же самым. И так я кажу, что яно не засталося таким же самым. Хотя, варта сказать, что пэўныя установки, это так, ты прыгадаў лукашэнкаўскую контррэвалюцыю, але згадзіся, што калі б все ж таки у людзей была установка на тое, што все ж таки рэформы патрэбны, якой бы ни была яна цена. Такой, як Лукашенко, в 94-м годзе не перамог. Я пагажуся, у меня тут ёсць прыклад, скажем, літоўцаў, якія зіму 92-го года перажылі пры 2, 3, 4 градусаў цепла у кватэрах, ці 91-го года, таму што была пэўная блакада, калі Літва абвяшчала незалежнасць, так званая Гарбачоўская блакада, былі абрэзаны нафтавыя пастаўкі, газ, усё іншае, і людзі сказалі, ладно, добра, будзем у холадзе, перазімуем, але все ж таки мы хочам быць незалежныя.
І ті ж самі паляки, які 2-3 гады. Я памятаю, як у 88 годзе у Віцебску быў фестываль польскай песні, прыехала Марыя Радовіч. Ну там шмат хто прыехаў, але сярод іх Марыя Радовіч. І вось ей, здаецца, она была з мужам, і яны купілі, здаецца, тэлевізор і загружалі гэты тэлевізор у вагон. І нашы журналісты сміяліся, ха-ха-ха, паглядзіце, так сказаць, ну, супер вядомая польская актрыса купляе вот, ну, такі быў пераход. А прайшоў час, і палякі за 2-3 гады, сапраўды пакутлівых гады, перажылі гэта, і зараз пенсія ў Польшы большым мара пра заробак, сярэдні заробак у Беларусі, будзем рэальна так казаць. Тыя ж самыя літоўцы, якія 2-3 гады пацярпелі вось гэтую блакаду за незалежнасць, і зараз жывуць у незалежнай дзяржаве, ім не трэба баяцца, што іх анексуе там Расія ці нейкая іншая краіна. Ці гатовы беларусы вот да таго, каб все ж таки перажыць нейкі такі, ну, час? Я б сказаў, што зараз яны, вот на мой погляд, зараз яны гатовее. Гатовее, чым 91 да, год. Гатовее, тым больш, што все ж таки змянілася і псіхалогія. Там Мясніковіч распавядае забаўную гісторыю, як якраз там 91 ці 92 год, да яго прыходзіць дырэктар Санчукоўскі, здаецца. Лаўрыновіч, да, дырэктар МАЗа. І кажа: Михаил Владимирович, наша справа – это зрабіць. Это зрабіць наши, вот так сказать, МАЗы. А як продать, это вы уже там, хай этот самый газплан вызначает. А мы-то тут при чым? Это не наша справа. Я, до речі, памятаю, читал мемуары Гайдара, что перед 92 годом, перед этой реформой, вельми подобная у его размова, приходит какой-то такой серьезный промысловик, кажет: ну, Егор Тимурович, это все вы там хорошо говорите там за демократию. Фонды, как с фондами-то вот на 92 год? Тут кажа: дорогие мой, фондов у вас теперь не будет. Вам не потребны будут фонды, вам будет потребны только гроши. Он кажа: той покрутил голову, выматерился, сказал: да, молодой, ничего не разумея. Ну, праз год сапраўды высветлілася, что так, фонды уже никому не потребны. Так что в этом сенсе тады вот трэба разумець, что тады такое уяўленне было нават і у дырэктараў, а тым больш у простых людзей. Зараз не такое. Дастаткова паглядзець, так бы мовіць, наш маленькі Forbes, наш ежедневнік. Ёсць вельмі багатыя людзі ў Беларусі, якія ведаюць выдатна, як працуе рынкавая эканоміка. Вельмі многія чыноўнікі таксама гэта ведаюць. Вот. І таму сказаць, што вот такая вот разгубленасць, якая была тада, ой, блин, куда это мы попали? Куда я попал, где я нахожусь, вот, то такого докладно не будет. Что такое рынковая экономика, белорусы прикладно уже уявляют. И тому я думаю, что все ж таки, ну, это будет, хотя магчыма, вот такое, так бы мовить, а-ля Слава Романчук, Слава, бачыш меня, прывітанне. Вот. Я не думаю, что гэта магчыма нават при самым, так бы мовіць, удалым збегу зорак, тому что все ж таки беларускія чыноўнікі вот этой асаблівасці беларускага, скажем так, менталітэту, беларускай асцярожнасці, беларускай вельмі моцнае адчуванне справядлівасці. Вот. Ну, я думаю, что это в любым выпадку будзе ўлічвацца. Хотя, дарэчы, яшчэ одна змена. Вот зараз, тады Лукашенко праз пару гадоў, як стаў прэзідэнтам, наконт фальшывых блог. Тады это таксама, дарэчы, вот на самом пачатку 91-92 год сапраўды прадпрымальнікі вызывалі, ну, абсалютнае негатыўнае стаўленне. Зараз ужо стаўленне не такое. Абсолютно не так. Ну, не скажу абсолютно, но яно ўжо не такое. Ненависти до бізнесоў, в принципе, нема. Ну, я думаю, что так ці інакш, але хотя мы можем по-рознаму ацэньваць, скажем, запатрабаванне на 91 год у беларускім тагачасным грамадстве рэформаў, я лічу, што яно ўсё ж таки так ці інакш было. Ну, вось чалавек, пра якога мы сёння прыгадывалі, Мясніковіч, лічыць інакш. Ты выглядае недзе на сярэдняй пазіцыі, але, ну, ва ўсялякім разе мы з табой сыходзімся на тым, што сапраўды рэформы, безумоўна, патрэбныя. І як вынікае з твайго аналізу, беларускае грамадства сёння, ну, гэта бясспрэчна, больш падрыхтавана да сапраўдных рэформаў і эканамічных,
і я думаю, што палітычных, чым раней, чым 28 гадоў назад. Сёння на свабодзе з вами былі Юра Дракахруст і я, Сергей Навумчык.